Памілаваны 25 вязняў. Александр Лукашенко прымеркавана да дня адзінства. Пакуль перад эфірам мы не мелі дадзеных імёнаў, так, хто быў памілаваны. Звярнуліся па каментар да дыпламатычнага дараца Святланы Ціхановскай, Дзяніса Кучынскага. Вось што ён нам сказаў. Так званыя памілаванні сёння яны верагодна ідуць па трэку так званых памілаванняў пад пэўнай даты, як 3 ліпеня ці 9 траўня. Я бачу такое меркаванне, што нібыта гэта такі адказ за візіт амерыканскіх афіцэраў на вучэнні Запад. Аднак па маёй інфармацыі гэта ўсё ж такі не звязана. Таму у нас і у нашых замежных партнёраў пакуль што няма спісу вызваленых, няма разумення дакладна, колькі з іх палітвязняў, вось, ці змогуць яны застацца ў краіне ці не. Вось. Аднак мы ведаем, што падчас апошняга візіту амерыканскай дэлегацыі ў Менск, безумоўна, яны рабілі ўсе намаганні, каб адбывалася больш вызваленняў, каб больш людзей выходзіла з-за кратаў, каб вызваляліся ўсе палітвязні. Пра гэта ўжо неаднаразова казаў таксама і прэзідэнт Трамп, які адзначаў, што мусяць быць вызвалены ўсе 1300, і пасля ён казаў 1400 закладнікаў. Ну і пра гэта, зрэшты, таксама кажуць і настойваюць на гэтым нашыя еўрапейскія партнёры. Ну і вось, напярэдадні дня нацыянальнага адзінства, так званага, з аднаго боку ўлады памілавалі 25 вязняў, і адначасова 4 гады за кратамі атрымаў наш калега, журналіст Ігор Ільяш. Таксама сталася вядома пра вырак для топавай беларускай адвакаткі Тацяны Клачковай. Яе прысудзілі да хатняй хіміі, нібыта за ўдзел у пратэстах. Як гэта стасуецца з вызваленнем менскам палітвязняў? Ці існуе ў Лукашэнкі дарожная мапа для спынення рэпрэсій ў краіне? Ужо неўзабаве ў нашым эфіры Анатоль Лябедзька. Мы ж нагадаем, як сённяшнія судзілішчы адбываліся. Суддзя Сергей Кацер прысудзіў журналісту Ігору Ільяшу 4 гады калоніі. Акурат столькі, колькі і патрабаваў пракурор. Нагода. Каментары, якія наш калега даваў незалежным медыа. Яго затрымалі летась у кастрычніку, ды абвінавацілі ў дыскрэдытацыі Беларусі і спрыяння экстрэмісцкай дзейнасці. Ігор Ільяш, муж журналісткі Кацярыны Андрэевай, якая ўжо 5 год застаецца за кратамі паводле абвінавачання ў народным 342 артыкуле і дадатковым аб дзяржаўнай здрадзе. Ужо зараз з намі на відэасувязі Анатоль Лябедзька, дарадца Святланы Ціхановскай нацыянальнай у канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы. Спадар Анатоль, добрый вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Вітаю вас і гледачоў. Спадар Анатоль, у вас ёсць інфармацыя, 25 новых памілаваных у Беларусі. Што гэта, хто гэта? Не, я далучаюся да той ацэнкі, якую зрабіў мой калега Дзяніс Кучынскі. Мы не валодаем падрабязнай інфармацыяй, толькі сам факт памілавання. Але я сказаў так, якое свята, такое памілаванне. На ваш погляд, гэтыя памілаванні так ці іначай звязаныя з той хваляй памілаванняў, якія мы бачылі у мінулы чацвер? Спадар Анатоль, ці гэта ўсё ж такі беспасярэдня такая ініцыятыва самога Лукашэнкі, бо ён стварыў свята, дзень народнага адзінства, і вось хоча паказаць, які ён вялікі гуманіст. Ну так, яны робяць штучныя святы, і іх трэба нейкім чынам замацоўваць у свядомасці людзей, фіксаваць у інфармацыйнай прасторы. Таму абысці гэтага не могуць. Але робяць, на мой погляд, так, як рабіць нельга. Калі вы гаворыце, што ў краіне свята, і у вас такі гуманітарны трэк, вы хочаце, каб людзі не былі ў турмах, зрабіце яго шырокім жэстам. У вас 1000 людзей у турмах. Освободите вы пару сотен, каб гэта свята насамрэч, хаця б это фіктыўнае, але людзі нечым запомнілі. Але так вышчамляюць па нейкай дробязі. То бок не маглі абысці гэтую дату ў календара. Але гэта ўкладваецца і ў агульны трэк, што ўсё ж такі людзей вызваляюць, але разам з тым мы ведаем. 25 сем'яў, там сёння будзе свята, там людзі будуць абдымаць адзін аднаго. А разам з тым у таго ж Ільяша, у той же Клачко, а мы колькі яшчэ не ведаем,
гэта будуць слёзы. Таму прынцыповая апазіцыя гэта патрабаванне, каб астанавілі канвейер рэпрэсій. Калі гэта не будзе зроблена, то мы будем вось мець такую ситуацию. З одного боку люди будут радоваться, з другого будут плакать, санкции будут здыматься, и калі яны кончатся, то что? А на выходе мы атрымаем уже некалькі тысяч людей, якія будуць у вязніцах. Спадар Анатолій, але ёсць жа, ну, вы кажаце, чаму б яму не выпусціць пару соцень вязняў, так, з нагоды Дня адзінства, але мы маем вот выпадак, выпусціў прымусова перамясціў з краіны 51 вязня, так, аднаго не атрымалася, не ўдалося. Мікалай Статкевіч астаўся ў Беларусі, цяпер зноў за кратамі ў глыбоцкай турме. І які інфармацыйны шум і у адказ Лукашенко атрымаў, так, па ўсім медыа там замежным. Так, уся інфармацыйная прастора, так, была фактычна здамінавана гэтымі расповедамі пра жудасныя ўмовы, пра фабрыку катаванняў сярэднявечныя фактычна на тэрыторыі Беларусі. Это вот это все турмы і калоніі, так. А тут ён выпусціць пару соцень. Ну, для яго гэта аб'ектыўна, не толькі для яго, а для Беларусі гэта аб'ектыўна такая выклік сітуацыі, якім чынам это зрабіць, каб і ўтрымаць уладу і кантроль над гэтай зямлёй. І на вашу думку, ці в прынцыпе у Лукашэнкі у кантэксце гэтых усялякіх перамоваў ёсць некая канкрэтная дарожная карта па спыненню рэпрэсій, па якой ён ідзе? Бо вось днямі ж завеліся чуткі, што там да канца года маюць быць дэкрыміналізаваныя гэтыя артыкулы, так, па экстрэмісцкай дзейнасці ці якія там, так. Вернецца амбасада амерыканская ў Менску. Так, ну і вось той факт, што один трек это тое, што амерыканцам мы аддаем палітвязню, другі трек это вось, што з нагоды Дня адзінства мы мілуем таксама людзей. То бок некая там план ёсць. Вы думаеце, это реально? Ёсць дарожная мапа, толькі гэта не мапа вызвалення людзей. Гэта дарожная мапа атрымання легітымнасці і суб'ектнасці. Вот такія мэты і задачы ставіць Лукашенко. У 2020 годзе адбылося незвычайная падзея. Лукашенко страціў не толькі міжнародную легітымнасць, але і ўнутры краіны. І мы бачым, прайшло 5 гадоў, а сітуацыя, вось гэты гордзіў вузел, ён не развязаны Лукашенком. Пасля 2010 года, калі былі найбольш моцныя выступы і пратэсты, Лукашенко эту ситуацию у цэлым залагодзіў прыкладна за 2 гады. А до 2015 года ён ужо не меў праблемаў з Захадам вялікім. Зараз 5 гадоў, і Лукашенко не можа адважыцца на тое, каб астанавіць махавік рэпрэсій. Але ён учапіўся зараз у амерыканскі трэк і спрабуе вярнуць сабе легітымнасць праз амерыканцаў, спачатку міжнародную, а такім чынам ён спрабуе перацягнуць на свой бок тых, хто хістаецца ў Беларусі. Ну, калі да мяне прыязджаюць пасланцы Трампа, прыязджаюць амерыканскія ваенныя, якія ціснуць руку майму міністру, ну, гэта ўплывае і на ўнутраную сітуацыю, на настроі ўнутры Беларусі. Таму дарожная мапа ёсць, але яна скіравана не на тое, пра што вы кажаце. А калі казаць пра, вось я зачаплюся за тое, што вы кажаце, што Лукашенко не можа спыніць гэтых рэпрэсій. Вось на вашу думку, ці в прынцыпе Лукашенко можа спыніць гэтыя рэпрэсіі, улічваючы, які ўплыў цяпер маюць сілавікі на яго? Бо дзякуючы толькі ім ён трымаецца, мы так разумеем, пры ўладзе. Так, гэта Лукашенко спрабуе прайсці паміж Сцылай і Харыбдай. Канешне, тут, калі б Захад выступіў адзіным фронтам, і Вашынгтон, і Бруссель, і яны паставілі як такой бар'ер перед Лукашенком, што спачатку астанаўліваюцца рэпрэсіі, а потым вызваляюцца палітвязні, магчыма, у абмен на зняццё санкцый. Вось калі б гэта была агульны ціск, агульная пазіцыя, то тут шанец ёсць. І Лукашенко, канешне ж, мае пэўныя механізмы уплыва на сітуацыі. Вот вы сказалі пра тое, што тых, каго ён выкінуў з краіны, яны якраз выступаюць спікерамі і рупарамі рэальнай сітуацыі, якая зараз у Беларусі. І гэта жахліва. Вось мы сёння былі ў Сейме, дзе выступалі палітвязні, і я бачыў твары тых журналістаў, тых дэпутатаў, якія гэта слухалі. А з другого боку можна было аставіць іх унутры краіны, приставить до кожнага там силовика, и, конечно, не было б гэтых интервью. Таму яго все-таки есть некая пэўная прастора для того, каб маневровать. Але адзіна ён жа хоча
Ён разумее, што вот людзі з чорнага спіса яны павінны быць альбо ў турме, альбо за межамі краіны. Тут Вось. альтэрнатывы ён не бачыць. Вось, я таму з таго, што мы цяпер бачым, так, это тыя, которые там у нейкіх іхных спісах, типа, апозіцыі самых актыўных, так, то вот іх адпраўляюць за мяжу, так. Некаторых паціху вызваляюць і, ну, і там яшчэ нагляд, профулік, это все зразумела, там год, паўтары, два, то яшчэ не свабодны чалавек. Вы узгадалі Літву, сённяшнія слуханні ў Сейме, і якраз там быў выбраны новы спікер, то уже давайте да этой тэмы звернемся. І Святлана Ціхановская на сустрэчы з новым спікерам літоўскага Сейма заявила пра спадзеў, што будзе заключана асобная дамова дэмакратычных сілаў з афіцыйнай Вільняй. Вам штосьці вядома, што гэта за дамова можа быць? Ці это вось датычна палітвязняў, так, которых будуць адпраўляць, як мы цяпер бачым, высылаць у Літву? Ну, это тады і другое пытанне да вас, ці вы сёння пачулі ў Сейме, вы былі на этой сустрэчы, ясную пазіцыю, ці Літва будзе ў стане ўсіх прыняць? Это сотні, больш за 1000. Глядзіце, трэба сказаць добрае слова літоўцам. Спікер толькі абраны, але першая такая сустрэча афіцыйна ў яго была Святланай Ціхановскай. На наступны дзень ён сам прыйшоў на прэсавую канферэнцыю з беларускімі палітвязнямі. І гэта... Так, у нас ёсць відэа, зараз пакажам. І гэта ў сітуацыі, калі, ведаеце, на беларускай тэме, на беларусах у Літве ты палітычных ачкоў не атрымаеш. Хутчэй цябе будуць хейціць. То я гэта называю адказнай палітыкай адказных палітыкаў. Можна плысці проста па цячэнню, ну, прыстасоўвацца да таго, на што настроена грамадская думка, яна ў цэлым у Літве, як і ў іншых краінах, на бяспеку, і тут лёгка пачуваюць сябе якраз папулісты. То бок Йозас Олекас і дэпутаты з групы за дэмакратычную Беларусь, яны рэальна робяць добрую справу. Яны плывуць супраць цячэння, яны хочуць сказаць, што стратэгічна для нас наша бяспека – гэта еўрапейская незалежная Беларусь. Усё астатняе – гэта гульня з дзядамі, у якіх у руках запалкі. І свой дом спаляць, і іх суседскі. Таму мы атрымалі добрыя такія пасланні ад іх. Малацы нашы палітвязні, якія і дзядок, і Ларыса Шарокова, ваша калежанка, выступілі вельмі моцна, і лідар партыі Зялёных Дмітрий, малайцы. Яны зрабілі вельмі моцныя добрыя пасланні, і іх потым разабралі журналісты. Яны якраз працуюць з літоўцамі, з сярэднестатыстычным літоўцам, таму што ён уплывае потым на палітыкаў. І сённяшні дзень і ўчарашні трэба занесці ў актыў, гэта была вельмі добрая справа. Што датычна дамовы, то гэта дамова аб супрацы паміж Сеймам Літвы і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Ужо створаны прэцэдэнты, такое пагадненне падпісана паміж еўрапейскім парламентам і дэмакратычнымі сіламі. Мецола і Святлана Ціхановская падпісалі такую дамову. Але з нацыянальнымі парламентамі пакуль такой дамовы няма. Што тут важна? Ну, па-першае, гэта суб'ектнасць дэмакратычных сілаў, гэта адказ вось тым скептыкам, так званым аналітыкам, якія увесь час хаваюць дэмакратычныя сілы, там выходзяць з вянкамі і гавораць, ўжо ўсё там. Вот зараз Ціхановскую ніхто не будзе сустракаць, але мы бачым, што яна учора там у Сейме Літвы, пазаўчора у Італіі на мерапрыемстве, якое ладзіць еўрапейскі парламент. Гэта якраз адказ ім. І важна гэта замацоўваць у дакументах, што для іх партнёр не беларускі рэжым, а дэмакратычныя сілы. Гэта важна. І туды таксама закладваць правовую аснову для таго, каб была падтрымка медыа, каб была падтрымка палітычным вязням, каб былі меншая колькасць праблем інтэграцыі беларусаў у Літве. Вось для чаго патрэбны гэты дакумент. Еўропа жыве пакуль яшчэ па праву. Спадар Анатоль. Дамовы, мемарандумы. Так, а што па палітвязням, калі казаць? Вось 51 палітвязня цяпер прыняты Літвой. Наступна, калі гэта будуць 200-300, наступная партыя, што кажуць у Літве? Яны змесцяцца, не лопне? Ну, Йозас Олекас сёння вельмі ясна і выразна сказаў. Мы прымем усіх.
Мы готовы оказывать падтрымку усім беларусам. Больш што ведаеце, ну тыя, хто выязджае, тут невялікі ёсць адсотак, хто по гуманітарнаму спісу, у каго ўжо ўзрост, вялікія балячкі. Я перакананы, я ведаю, што і той жа Дзедок, і тая ж Ларыса Шчыракова праз нейкі час яны будуць падаткаплацельшчыкамі ў Літве. Яны не будуць стаяць з працягнутай рукой. І літоўцы, ну адказныя літоўцы, гэта разумеюць, што беларусы, якія прыязджаюць у Літву, яны не сядзяць на карку літоўскага падаткаплацельшчыка. Наадварот, яны робяць унёсак у валавы ўнутраны прадукт, з якога і Літва падтрымлівае і Украіну, і вырашае свае праблемы бяспекі. Гэта ўжо, ну, такое разуменне ёсць у адказных літоўскіх палітыкаў. Але на першым этапе, так, усе разумеюць, што ім трэба працягнуць рукі дапамогу. Трэба іх пралікаваць, трэба іх падтрымаць, але тут і беларусы не спяць у шапку. Вялікая ўдзячнасць усім і кожнаму, хто ахвяраваў на тое, каб на першых парах падтрымаць беларусаў. Я ведаю, што асобныя арганізацыі, структуры, ну, бяруць нейкі такі патранаж. Напрыклад, там міжнародныя прафсаюзы, яны бяруць апякунства над лідарамі прафсаюзнага руха. Я думаю, што і міжнародная асацыяцыя журналістаў будзе падтрымоўваць журналістаў. Наша зараз агульная калектыўная задача дапамагчы гэтым людзям на першым этапе. Далей яны знойдуць сваё месца ў гэтым жыцці, яны самадастатковыя. Разам з тым ёсць і рызыкі закрыцця мяжы з літоўскага боку. Пра гэта сёння Святлана Ціхановская паведаміла па выніках сустрэчы з Йозасам Олякасам. Спадар Анатоль, як вы бачыце, ці ёсць разуменне таго, што гэта будзе вельмі, в прынцыпе, кепскім рашэннем перадусім для ўсіх, але і, канешне ж, у першую чаргу для беларусаў, якія цяпер могуць патрапіць у еўрапейскія краіны, адзінае, што праз Літву і Латвію, якія яшчэ застаюцца адкрытымі. Ёсць такая дыскусія, яна ўжо распачата ў Літве, яна ідзе. Пакуль на ўзроўні палітычнага кіраўніцтва мы не бачым такіх прыкметаў, каб у бліжэйшай нейкай перспектыве закрыць мяжу. Сёння гэта пытанне не стаіць у павестцы дня, у палітычнай павестцы дня. Але мы ведаем, што ідзе вайна, што Расія ваюе супраць не толькі Украіны, але ўсёй Еўропы, можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Але падкрэсліваю, сёння такой пагрозы няма. Я не разлічваю, што Літва ў бліжэйшы час зменіць рэжым перасячэння мяжы. Вы ведаеце, што там беларус можа уехаць на сваім аўтамабілі, але калі ён уладальнік гэтага аўтамабіля і калі ў яго віза адкрытая праз літоўскія інстытуцыі. І я думаю, што яны будуць трымацца вось гэтага, каб не стварыць калапс на мяжы. То бок рэжым, які ёсць, і пра гэта якраз падчас сустрэчы Святланы Ціхановскай з Йозасам Олякасам мы і казалі, каб не было пагаршэнне статуса, і каб нас ні ў якім разе не ўстаўлялі ў адзін файл з расейцамі. І Йозас Олякас, ён сказаў, што так, наша задача мінімум вось трымаць гэтую планку, не пагаршаць становішча беларусаў у Літве і беларусаў, якія прыязджаюць у Літву.